Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Луки. Вось двоє вучняў Єзуса ішлі ў вёску, званую Емаус, якая знаходзілася ў 60 стадыях ад Єрусалема, і размаўлялі паміж сабою пра ўсё тое, што адбылося. І калі яны размаўлялі і разважалі між сабою, сам Езус наблізіўся ды ішоў разам з імі. Але вочы іх былі стрыманыя, таму не пазналі яго. І ён сказаў ім: «Пра што гэта вы размаўляеце паміж сабою?» Яны спыніліся, поўныя смутку. Адказваючы, адзін з іх па імені Кляоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусалеме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў іх: «Што?» Яны сказалі яму: «Тое, што засталася з Езусам з Назарету, які быў прарокам магутным у чынах і слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі. А мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа, пасля ўсяго гэтага, мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім, і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў славу сваю?» І пачаўшы ад Майсея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі, і ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». Ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. Тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалем, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Коханыя браты і сёстры, шаноўныя радыёслухачы, сёння бачым вобраз гэтых двух вучняў, прыгнечаных, засмучаных, спалоханых, які, можа, ідуць, наракаюць крыху, смуткуюць. Гэта ў пэўным сэнсе такі універсальны вобраз людзей, якіх дакранулася цярпення. Пэўны смутак, боль, расчараванне, пачуццё безнадзеі, перажыванне нейкай утраты, зачыненыя ў сваім страху, у сваім болю, не бачаць будучыні, таксама гэтыя два вучні. І сустрэча з Езусам змяняе іх такі стан. Можна сказаць, сустрэча з Езусам ёсць такой своеасаблівай тэрапіяй для гэтых двух вучняў, і можам у сённяшнім Евангелі убачыць пэўныя такія этапы гэтай тэрапіі, такія этапы станаўлення чалавека, таго, як ён сустракае Бога. Першае, калі бачым гэтых двух вучняў, які ідуць у Емаус, яны бачым такія словы: «Езус, калі яны ішлі, размаўлялі паміж сабою, Езус наблізіўся і ішоў разам з імі». Яны яго не пазнаюць. Езус не ўрываецца неяк моцна, ён далікатна, проста такая ціхая, незаўважальная прысутнасць, якая раптам сталася, што вось ён ужо тут. Такі як бы пэўны
вельмі далікатны такі уваход Езуса у свет іх перажыванняў, цярпенняў, у нейкае расчараванне. Вось паспрабуем успомніць сваё навяртанне ці сваё нейкі сур'ёзны момант, калі сапраўды зразумеў, што ў маім жыцці ёсць Бог. Вось хто з нас у стане сапраўды дакладна акрэсліць момант, калі Бог увайшоў у маё жыццё? Ну так, можам некаторыя сказаць, што вось быў такі момант, калі я проста перажыў нейкае моцнае навяртанне, але калі я гатоў з гэтым паспрачацца, калі вось сапраўды прыгледзецца да таго моманту майго навяртання, было шмат, напэўна, было шмат такіх знакаў незаўважальных, такіх спосабаў, якіх Бог становіцца прысутным праз асобы нейкія, праз бацькоў, праз бабуль, дзядуль, праз нейкія знакі прыйшоў у касцёл, напрыклад, на вяселле, на шлюб нейкі, ці на хрост пабыў, ці на пахаванні, там недзе пачуў, задумаўся першы раз, крышу бачыў. Такія далікатныя такія знакі, калі Бог такімі маленькімі крокамі прыблізіўся і ішоў разам са мной. І ў пэўным моманце я зарыентаваўся, што вось ён як бы быў. Думаю, калі так шчыра стаць перад Богом, вось канкрэтна сказаць момант, што калі Бог уварваўся ў маё жыццё. Бог не ўрываецца, он далікатна прыбліжаецца і ідзе разам з чалавекам. Это такі першы этап гэтай тэрапіі, такая ціхая, незаўважальная прысутнасць любові. І далей, калі яны так ідуць, Езус уваходзіць у дыялог, робіць выгляд, што ён як бы не ведае, што можна сказаць, прапускае міма вушэй такую іхнюю увагу, што ты адзіны, хто не ведае, такую крытыку іхнюю, і пытаецца, што здарылася. І далей здае, скажам, гэтым такім далікатнай размовай, такой дыскусіяй, ён правакуе іх на тое, што яны пачынаюць расказваць, пачынаюць, можна сказаць, вызваляе іх адказ. Вучні выказваюць свой жаль, боль. Езус цярпліва слухае, ідзе, а што здарылася, пытаецца. І бачым, як, скажем, вучні дасканала ведаюць гісторыю Хрыста, ведаюць, кім быў, якія спадзяванні мелі, што гэта будзе месія, можа, не так гэта месіянства разумелі ў сэнсе палітычным. Яны ведаюць, што адбывалася. Яны ведаюць, яны не маюць ключа да гэтага. Каб гэта ўсё нейкае адно цэлае пазбіраць, нейкую логіку ў гэтым убачыць сэнс, не, для іх это шмат інфармацыі, шмат таго, што адбываецца, і мы разгублены. Так вось, як сёння усе, здаецца, ўжо 2 месяцы мінімум чуем пра каронавірус, і столькі ўжо інфармацыі, а здаецца, яшчэ больш заблытаны, яшчэ больш невядома, каму верыць і што верыць. Падобнае і нешта з Езусам. Яны чуюць, яны ведаюць, яны, скажам, жывуць гэтым, але абсалютна гэта ім не складваецца ў нейкую адну карціну, яны не бачуць сэнсу ў гэтым. Цярпенне чалавека адбірае нам пачуццё сэнсу. Калі мы перажываем нейкае цярпенне, нейкую страту, нейкую вялікі боль, мы не здольныя часта думаць лагічна. Езус, паглядзіце, для іх Езус перастае быць збаўцам месіі, ён становіцца расчараваннем. І Бог таксама ў цярпенні можа стаць для нас расчараваннем. І Езус дае магчымасць ім, скажам, не прыходзіць з тым, што табе трэба тое і тое, зрабі цяпер так і так, не павучае. Ён проста дае магчымасць чалавеку выгаварыцца, накрычацца, наплакацца, выліць свой боль, жаль, дазваляе, можна сказаць, такі другі этап. Далікатна, ось Езус прыйшоў, ідзе з імі, і дае магчымасць выліць свой жаль Богу. І што адбываецца далей? Зноў жа Езус не пачынае павучаць іх, не пачынае нейкае маралізатарства, такое слово, не пачынае, скажем, атак, ўсё таму, што вы не верылі, таму, што вы скажем, таму, што вы тое і тое не чынілі, вам трэба там схадзіць у касцёл, паспавядацца, памаліцца і тое зрабіць. Не. Ён проста пачынае паказваць ім, што цярпенне мае сэнс, што ўсё тое, што яны перажылі і перажываюць, гэта ўсё нейкі Божы план, што ва ўсёй гэтай гісторыі Божы план. Ён не кажа ім, што рабіць, ён проста паказвае крыж, які ёсць у тваім жыцці, ён мае сэнс. Это абавязковы этап твайго жыцця, але не канчатковы. Это абавязковая частка нашага жыцця, цярпенне і не адзінае,
Можа, не аднойчы цярпенне перажывем, але гэта не канец, гэта не крэс усяго. Любое цярпенне таксама уваходзіць у пэўны этап Божага плану, які вядзе да збаўлення. Езус паказвае ім сэнс, можна сказаць, усяго таго, што адбываецца. Вось чалавек, які паступова, можам успомніць гісторыю свайго навяртання. Калі мы чалавек, які... І гэта таксама для таго, калі мы некага хочам з нашых блізкіх сяброў прывесці да Бога. Ціхая прысутнасць, не навязваем. Спачатку трэба паказаць, што вось ягонае жыццё мае сэнс, што цярпенне гэта не проста, і тое, што сёння адбываецца, это вельмі добрая аказія таксама гаварыць пра Бога. Не паказваць, што вось гэта Бог нас пакараў, і як гэта ўсё гэта людзі бязбожныя, яны цяпер памруць і так далей. Не, паказаць, што кожнае цярпенне мае сэнс. І Езус паказвае дарогу, як знайсці. Паглядзіце на сваю гісторыю, паглядзіце на пісанні. Тое, што Бог казаў, гэта аказалася ўсё праўдай. І што адбываецца далей? Вельмі цікава. Яны прыходзяць да месца назначэння, да гэтай вёскі, і Езус робіць выгляд, што хоча ісці далей. Чаму? Езус не хоча навязваць сваёй прысутнасці. Рашэнне верыць у Бога, рашэнне прыняць Хрыста не можа быць навязанае, не можа быць, скажам, вось цяпер тое і тое ты ўбачыў, што так і так у тваім жыцці, такая трагедыя здарылася, але Бог цябе не пакідае, цяпер рабі там, схадзі, ахрысціся. Не, мудрасць хрысціянская ў тым, і это у справе паклікання, напрыклад, калі чалавек задумаецца над пакліканнем святарскім, манаскім, і ў справе выбару, напрыклад, сям'і сваёй, мужа, жонкі, нейкіх важных рашэннях у жыцці. Вельмі важна ніколі не тое, што не навязваць, але часам нават не падказваць. Не падказваць, што табе трэба зрабіць тое ці тое. Езус моўчкі паказвае выгляд, што хоча аддаліцца. Чаму? Таму што ён хоча, каб у сэрцы вучняў нарадзілася, па-першае, асабістае жаданне сустрэчы, каб яны самі прынялі рашэнне. Это такі чарговы этап, 4-й, здаецца, у нас ужо. Прыняцце, то есть свядомае рашэнне, выбар, свабодны выбар. Я сам прымаю рашэнне. Я як святар, думаю, кожны святар скажем, гэтым кіруецца. Я асабіста вельмі стараюся пазбягаць давання нейкіх саветаў. Калі чалавек прыходзіць, як мне, а што мне зрабіць, наколькі ёсць магчымасць, стараюся не даваць адказу. Таму што нават калі я магу падказаць як найлепей, і, здаецца, будзе правільная падказка, ўсё роўна чалавек, калі прыйдзе да гэтага рашэння, вось мяне, так, Бог сам сказаў, будзе нейкае такое перакананне, што мяне прымусілі. Таксама бацькі ў адносінах да дзяцей. Напрыклад, выбар пэўны жыццёвы, важныя рашэнні жыццёвы, куды ісці, кім стаць, за каго замуж выйсці, на кім жаніцца, што зрабіць у жыцці, дзе працаваць. Можам падказаць. Рабі так і так, не дай Бог яшчэ скажам, я хачу, каб ты стаў там такім тым ці тым. Не. Таму што пазней, нават калі гэта будзе ідэальны шлях па-людску для чалавека, для дзіцяці, пазней ён будзе казаць, усё роўна будзе пачуццё, што гэта не мой выбар. Вось Езус вельмі далікатна паказвае, што чалавек сам павінен захацець. І вельмі часта ў нас таксама былі такія курсы евангелізацыйныя, памятаем, да? Ніколі мы не казалі людзям, што вы цяпер закончылі гэты курс і пачулі пра Хрыста, то цяпер вам трэба хадзіць у касцёл. Не. Нехта знікаў, нехта прыходзіў, сам казаў, я вось хачу глыбей пазнаць Бога, можа, хачу пахрысціцца ці паспавядацца. Езус хоча ад нас свабоднага выбару, хоча нашага свядомага рашэння, таму павінна нарадзіцца жаданне сустрэчы, жаданне спаткання з Богам. І што? Яны запрашаюць, застанься з намі, бо ўжо вечарэе, дзень мінае. Ён увайшоў, каб застацца з імі, сядзеў за сталом, узяў хлеб, благаславіў. Што адбываецца? Эўхарыстыя. Тое, што было раней, перад самай смерцю Езуса, не ведаем, ці былі прысутныя акурат гэтыя два вучні. Яны не былі апосталамі, але, напэўна, ведалі ўсю гэтую гісторыю, і, напэўна, апосталы ім пра гэта расказалі. І яны гэта перажываюць, і у знакі падчас гэтай вячэры, эўхарыстыі, яны пазнаюць Хрыста, іх сэрца адчыняюцца. І ўсё складваецца ў пэўную логіку, у пэўную цэласць, яны пазнаюць Бога.
І сёння сакрамэнты дзейнічаюць падобным чынам. Яны, можна сказаць, адблакіравалі, разблакавалі вот эту сцяну, мур, который стаяў у вачах, знялі нейкую хусту бельмо нейкае з вачэй. Вучні ўбачылі сэнс, сакраментальны знак. То есть сакрамэнты – это таксама важны момант сустрэчы з жывым Хрыстом, дзе ўсё тое, што мы даведаліся, пачулі, перажылі, перадумалі, яно ўсё ўкладваецца ў пэўную логіку, і мы бачым сапраўды жывога Бога. І што адбылося? Вучні зразумелі, што іх сэрцы палаюць. Мы бачылі, што маё жыццё – это не пустыня, гэта не пустка, толькі сапраўды ва мне гарачае сэрца, гатовае на вельмі многае. І апошні, скажем, такі этап, момант вельмі цікавы. Езус знікае. Здаецца, чаму? Мы вось пазналі, мы вось можам быць радавацца. Езус знікае. Яны зрабілі ўвесь гэты шлях. Доўгі дзень падарожжа. Напісана, што 60 стадыях ад Іерусаліма. Ну, гэта кавалак, суткі добрай дарогі, дзень дарогі. Езус знікае, як толькі яны яго пазнаюць. І што адбываецца? Яны адразу ідуць і пачынаюць новае падарожжа. Ідуць, каб расказаць гэта, як бы новы этап. Часам у нашым жыцці мы таксама маем такі досвід, вось, я сустрэў Бога. Качу у нейкай сітуацыі, у сакраменце нейкім, у нейкіх рэкалекцыях, ці проста момант, у нейкай малітве я вось адчуў прысутнасць Бога. І вельмі часта нам бы хацелася, вось, каб все, я зразумеў, я ведаю Бога, і Ён мой цяпер, я яго дакрануўся, і цяпер усё будзе добра. А вельмі часта пасля гэтага Бог знікае. І наступае такое пачуццё, ну, вось, здаецца, що нешта зразумеў, адкрыў, на новы этап веры нейкі выйшаў. А Бог аддаляецца. Аддаляецца для таго, каб, скажем, каб мы не стаялі на месцы. Гэта ёсць багацце, прыгажосць, такая дынаміка, дынамічная наша вера. Езус хоча, каб мы развіваліся. Як толькі мы яго адкрываем, ён зноў становіцца недасяжны. Каб мы, як гэтыя два вучні, пачалі чарговае падарожжа, ішлі далей, рабілі новы, можа, мацнейшы высілак, новы этап. І падобным чынам варта таксама вучыцца глядзець і не толькі на Бога, а на нашых бліжніх. Як толькі мы, скажем, бачым чалавека, пазнаем яго бліжэй, перажываем нейкую з гэтым чалавекам альбо ў гэтым чалавеку сустрэчу Бога, таксама памятаць, што і далей, хоць можа здаецца, што ўжо столькі гадоў разам пражылі, што так добра я гэтага чалавека ведаю, што ўсё ж такі ён застаецца для мяне пэўнай таямніцай, пэўнай загадкай, якая вядомая толькі Богу, якую я запрошаны, каб далей разгадваць, ісці, далей расці і шукаць. Давайте прасіць, каб мы в нашым шляху нашай веры ніколі не станавіліся, ніколі не заставаліся на месцы, так гэтыя вучні прыйшлі, давай застанемся тут у гэтым доме, але калі перажываюць, пазнаюць ужо сапраўднага Бога, яны вырушваюць у той самы момант, вечарам. Яны ішлі цэлы дзень, значыць, яны нават ноччу вярталіся, каб вярнуцца да апосталаў. Той самы момант. Яны не спыняюцца. Давайте прасіць, каб мы у нашай веры, у нашых адносінах з Богам і з бліжнімі таксама не баяліся ісці далей, не баяліся падарожжаў, невядомасці, каб умелі так распазнаваць гэтую ціхую такую Божую прысутнасць, гэтыя этапы, праз якія ён незаўважна, далікатна мяне вядзе, каб мы не зачыняліся ў нашых сценах. Сёння фізічна у пэўным моманце перажываем каранцін і заахвочваем, і разумеем, што гэта трэба зачыняцца у нашых дамах і перачакаць гэты час, але гэтага абсалютна не павінна адбыцца ў нашых сэрцах і ў нашай веры. Аман.